Вітаю! Сёння мы з вамі чытаем 149 санет Уільяма Шекспіра. Спачатку на беларускай мове ў перакладзе Владзіміра Дубоўкі, потым на англійскай мове. Санет гэты прыгожы, выдатны, чароўны, і мне не хапае маёй беларускай мовы, каб апісаць усе санеты Уільяма Шекспіра і каб кожны раз нейкае іншае слова называць. На жаль, у мяне не такі слоўнік ні на беларускай мове, не такі, як у Шекспіра па-ангельску, бо кожны раз не дадае мне словаў, каб усю прыгажосць і зачараванасць санетаў шекспіраўскіх назваць. Але давайце іх чытаць. Санет гэты таксама вельмі і вельмі файны. Як можаш ты, гарэзніца, сказаць, што я цябе нібыта не люблю? Калі з табой выходжу ваяваць я на істоту ўласную сваю. Ці сябраваў я з ворагам тваім, ці заляцаўся да тваіх ліхіх, калі ж глядзела поглядам благіх, ці не сустрэў яго мой сціплы ўздых. Ці ёсць што-небудзь вартае ў мяне, чаго б да ног тваіх я не схіліў. Як твой загад з-пад веек мільгане, хіба яго не выканаў калі. Твая варожасць сведчыць аб адным. Відушчых любіш ты, я ж стаў сляпым. Canst thou, O cruel, say, I love thee not? When I against myself with thee partake, do I not think on thee when I forgot am of myself, all tyrant, for thy sake? Who hated thee, that I do call my friend, on whom frown'st thou, that I do fawn upon? Nay, if thou lower'st on me, do I not spend revenge upon myself with present moan? What merit do I in myself respect, that is so proud thy service to despise, when all my best doth worship thy defect, commanded by the motion of thine eyes? But love, hate on, for now I know thy mind, those that can see thou lovest, and I am blind.